Выстава Сергея Кавалёва прапануе перанесціся ў 9 мая 1990 года. Паводле ўспамінаў фотографа-аматара, а па прафесіі Сергей Иванович энергетык, 45-й юбілей вялікай перамогі быў пагодлівым. Пасля парада ветэраны збіраліся ў парку Горкага, расказвалі гісторыі, спявалі ды гралі на гармоніках. Я приходил рано утром и ждал, когда пойдут так называемые белорусские фронты, прибалтийские фронты, то есть те, кто реально воевал. Проспект был полностью от самого дома офицеров до площади Победы полностью закрыт людьми. И еще по обочинам стояли с цветами, приветствовали, выражали свою благодарность и радость. Сергей Кавалёў нарадзіўся ў Смаленску ў 1950-м. Ён рос побач з людзьмі, якія прайшлі вайну і шмат пра яе распавядалі. У юнацтве Сергей Иванович служыў у Германіі, а вярнуўшыся, следам за каханнем пераехаў у Беларусь, партызанскі край. Словам, жыццё паказала фотографу-аматару сапраўдны дух вялікай перамогі. Яго творца і увасобіў у сваіх работах. И вот остался этот след, остались эти фотографии, остались лица этих людей, которые воевали с боевыми наградами. Можно по фотографиям видеть, что это был светлейший и самый мощный праздник в Беларуси. Мне нравится весна, мне нравится 9 мая, я люблю этот праздник. Это мир, это солнце, это так должно быть. На выставе «Дзень перамогі 1990» можна ўбачыць фота ветэранаў Вялікай Айчыннай і афганскай войнаў. Экспазіцыя даступная ў народным фотаклубе «Мінск» да 10 чэрвеня.